Гэта «Цырк за дротам» на Радыё Свабода. Жыў-быў хлопчык на свеце дзесьці, здзекаваліся ў школе з яго дзеці. Жыў на прыродзе, харчаваўся раслінамі, землянымі карэньчыкамі ды павуцінамі. Хадзіў ён гуляць у хакей на рэчку, стаяў на браме, бо гуляў недарэчна. І пасля кожнага булітнага рандэву шайба трапляла яму ў галаву. Хлопчык рос надта закамплексаваным, хадзіў у таўчок вясковы, а не спады сауны. Марыў мець свой самалёт, гэта раз, а два, каб там стаяў залаты унітаз. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у Драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у Драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае. Дык вось, хлопчык вырас, стаў кіраваць калгасам, мары пачалі здзяйсняцца адразу. Потым пры дапамозе суседняга калгасу з усходу гэты хлопец стаў кіраваць цэлым народам. Як і ў дзяцінстве любіў пагуляць у салдацікаў, як і ў дзяцінстве працягваў збіраць фанцікі, у хованкі таксама любіў пагуляць. Некалькіх далёка схаваў, што дагэтуль шукаюць. Хлопец меў сябручка ў далёкай Азіі. Калі той памёр, наш скарыстаўся аказіяй. Выкупіў самалёт, паставіў залаты унітаз. Усё навокал гэта суцэльны калгас. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у Драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае. Душ з брыльянтамі, унітаз залаты, ты зацані гэткія панты. Самалёт у Драздах прагнівае, бо ў Парыж ніхто не пускае.